Вітаю ўсіх! Сёння мы паглыбімся ў адну вельмі важную ідэю. А што калі для таго, каб знайсці сэнс жыцця, трэба проста задаць іншае пытанне? Так, напэўна, кожны з нас хоць раз у жыцці задаваў сабе гэтае пытанне, так? Навошта я тут? І ведаеце, яно можа быць вельмі цяжкім, нават вымотваць, бо часта адказу мы так і не знаходзім. Але што калі праблема не ў адказе, а ў самім пытанні? Што калі яно і ёсць той шлях, які вядзе ў нікуда, да адчування пустрячы? Ну, крыніца, якую мы сёння аналізуем, прапануе нам зірнуць на ўсё гэта з зусім іншага боку. І вось у гэтым уся соль. Можа, хопіць шукаць нейкую вялікую, касмічную мэту існавання. Можа, лепей сканцэнтравацца на больш практычным пытанні. Як нам проста добра жыць? Тут і цяпер. Добра. Давайте пачнем з асноў. Каб зразумець, як жыць, трэба спачатку разабрацца, што ўвогуле значыць існаваць. Гэта, так бы мовіць, наш падмурак. І вось першая думка з нашай крыніцы. Наše з'яўленне тут – гэта, па сутнасці, чыстая выпадковасць. Ніякага грандіознага плана, ніякай загадзе вызначанай місіі. Мы проста з'явіліся, без сцэнарыя. Такім чынам, атрымліваецца, што наша жыццё акрэслена 4, скажам так, супярэчнасцямі. Мы нарадзіліся выпадкова, у нас няма нейкай зададнай мэты, мы не ведаем, калі памром, але дакладна ведаем, што гэта адбудзецца. Так, гучыць, магчыма, трохі змрочна, але пачакайце, давайце паглядзім, да чаго гэта ўсё вядзе. А вось тут і пачынаецца самае цікавае. Менавіта гэтая адсутнасць нейкага наканаванага сэнсу і ёсць крыніцай нашай свабоды. Уявіце сабе, мы не звязаны нейкім лёсам чы абавязкам. Мы можам самі ствараць свой шлях. Добра, з гэтым разабраліся, мы свабодныя. Але што рабіць з самім жыццём, з ягонымі ўзлётамі і падзеннямі? Як існаваць у свеце, дзе побач ідуць і боль, і задавальненне? І тут нам прапануюць перастаць успрымаць пакуты і задавальненне як нейкую бітву добра і зла. Гэта хутчэй рытм, цыкл, падобна да сансары ў будызме. Пакуты не вораг, а задавальненне не самамета. Яны ўзаемазвязаныя. Бо, пагадзіцеся, без болю мы б наврад ці так цанілі моманты радасці. Больш за тое, кажа паглядзець на жыццё рэалістычна, то пакуту ім, на жаль, больш. Радасных момантаў не так і шмат. І таму можа галоўная мэта не пастаянна гнацца за эфемернай радасцю, а імкнуцца пашырыць стан спакою. Вось той самы баланс паміж крайнасцямі. Ну што ж, мы падышлі да самай сутнасці. Ведаючы ўсё гэта пра выпадковасць, свабоду, цыклы болю і радасці, як жа нам усё-такі жыць добра? Давайце перайдзем да канкрэтных практычных парадаў. І першы, мабыць, самы важны крок – гэта взяць адказнасць на сябе. Глядзіце, якая моцная думка, пачатак усёго зла – гэта калі мы вінавацім іншых, а пачатак усёго добрага, калі мы прызнаём сваю адказнасць. Мы не можам змяніць свет, але можам змяніць сябе. І гэта, па сутнасці, мяняе ўсё. Адсюль вынікае вельмі важная засцярога. Трэба быць вельмі уважнымі да любых знешніх ідэалогій, якія спрабуюць навязаць нам сэнс жыцця, ці то палітычны, ці то рэлігійны. Часта за прыгожымі словамі хаваецца жаданне скарыстацца нашымі рэсурсамі, нашым часам, а то і жыццём. Свой шлях трэба шукаць самастойна, і адказнасць за яго несці таксама. Добра, і як гэта зрабіць? Вось 4 такія арыенціры. 4 ключы да больш асэнсованага жыцця. Першае – быць самадастаткавым, умець забяспечыць сябе. Другое – не дазваляць нудзе апанаваць жыццё, знаходзіць залеткі, якія надаюць яму сэнс. Трэцяе – пастаянна вучыцца, развівацца, каб не патрапіць у пастку невуцтва ці сквапносці. І чацвёртае, самае складанае, мабуць, жыць тут і цяпер, не мучыць сябе мінулым і не трывожыцца за будучыню. А што наконт адносін з іншымі людзьмі? Тут усё геніяльна проста. Усе мы ведаем залатое правіла, але крыніца прапануе выкарыстоўваць яго негатыўную форму. Не рабі іншым таго, чаго не хацеў бы, каб зрабілі табе. І ў гэтым вялікая мудрасць. Гэта не пра тое, каб навязваць іншым сваё дабро, а пра тое, каб проста не прычыняць шкоды.
Гэта пра павагу да чужых межаў. Так, мы нібыта адмовіліся ад нейкай загадзе вызначанай асабістай мэты, але гэта не значыць, што мэты няма ўвогуле. Што, калі існуе іншая мэта? Не індывідуальная, а агульная, калектыўная. І тут адбываецца змена парадыгмы. Замест таго, каб шукаць вечнае жыццё для сваей душы недзе там, пасля смерці, мы можам засяродзіцца на іншай форме вечнасці, на біялагічнай і культурнай пераемноснасці ўсяго чалавечства. Толькі удумайцеся, наша місія – перадаць далей біялагічную і культурную спадчыну, проста дазволіць нашым нашчадкам таксама атрымаць асалоду ад гэтага свету. І гэта адразу ўключае нас у гісторыю, нашмат большую за наша маленькае жыццё. Мы становімся звяном у велязарным ланцугу, які цягнецца праз мільярды гадоў гісторыі сусвету. І гэта прыводзіць нас да неверагодна простай, але вельмі глыбокай высновы. Рай – гэта не месца, куды мы трапім пасля. Рай – гэта тое месца, дзе мы існуем, тут і цяпер. Гэта адзіны рай, які нам даступны. І таму, выходзіць, рай – гэта не пункт прызначэння, гэта само падарожжа. Мы не шукаем яго, мы яго ствараем. Кожны дзень. Для сябе і для тых, хто будзе пасля нас. І ў канчатковым выніку самае важнае пытанне – гэта не навошта мы тут, а які свет мы пасля сябе пакінем.